Святлана Алексіевіч. Цынкавыя хлопчыкі. Пераклаў з рускай Андрэй Хадановіч. Двадцатага студзеня 1801 года казакам данскога атамана Васіля Арлова загадана ісці ў Індыю. Месяц здаецца на дарогу да Арэнбурга, а адтуль 3 месяцы праз Бухарыю і Хіву на раку Індус. Неўзабаве 30 000 казакоў перасякуць Волгу і паглыбяцца ў казахскія стэпы. В борьбе за власть. Страницы политической истории России XVII века. Мысль, 1988 год. Страница 475. У снежні 1979 года савецкі ўрад прыняў рашэнне пра ўвод войскаў у Афганістан. Вайна цягнулася з 1979 до 1989. Яна доўжылася 9 гадоў, 1 месяц і 19 дзён. Праз Афганістан прайшло больш за 500 000 салдатаў і афіцэраў абмежаванага кантынгенту савецкіх войскаў. Агульныя страты савецкіх узброеных сілаў склалі 15 051 чалавек. Зніклі без весткі і апынуліся ў палоне 417 вайскоўцаў. Паводле дадзеных за 2000 год, у ліку тых, што не вярнуліся з палону і не былі знойдзеныя, заставаліся 287 чалавек. Полит.ру. 19 лістапада 2003 года. Пролог. Я іду адна. Цяпер мне наканавана доўга ісці адной. Ён забіў чалавека, мой сын, кухоннай сякерай. Я ёй мяса рубала. Вярнуўся з вайны і тут забіў. Прынёс і паклаў сякеру назад у шуфлядку, дзе ў мяне посуд захоўваецца. Здаецца, у той самы дзень я адбіўныя яму прыгатавала. Праз нейкі час па тэлебачанні абвесцілі і ў вечаровай газеце напісалі, што рыбакі Sample complete. Ready to continue?